Пакуль Варшава пасля вызвалення пачобыта асцярожна аднаўляе кантакты з Менскам, літоўскі кірунак усё больш канфліктны. Беларусь абвясціла пра сетку літоўскіх агентаў, працягвае гісторыю з кантрабанднымі шарамі, а прапаганда фактычна робіць з Літвы новага галоўнага ворага краіны. Але паралельна сігналы пра магчымыя кантакты. У Вільні ўжо дапускалі дыялог з Менскам пры выкананні шэрагу умоваў, а цяпер у беларускім МЗС прымаюць нават нямецкіх журналістаў і адкрыта кажуць пра жаданне нармалізацыі адносінаў з Еўропай. І яшчэ адзін важны сігнал – гэта Кітай. Менск падпісаў новую, а дакладней абноўленую дырэктыву пра супрацу з Пекінам, у тым ліку ў сферах гістарычнай памяці і палітыкі. Гэта ўжо не толькі эканоміка. Дзе Менск насамрэч шукае выйсця з ізаляцыі ў Еўропе ці ў нейкім хаўрусе з Кітаем? Александр Класкоўскі, палітычны аналітык інфармацыйнага агенцтва «Позірк», з намі на відэасувязі. Вітаем вас, пан Александр. Добрый вечер. Так, Менск адначасова заяўляе пра жаданне дыялогу з Літвой, з суседзямі, з Польшчай, з Літвой у тым ліку, але пры гэтым працягваецца гэта вось эскалацыя, шары, фільм па НТ апошні, кейс ЕГУ, мы яго тут не прыгадвалі, так, экстрэмісцкай арганізацыяй быў прызнаны. Гэта вось такі хаос у беларускай знешняй палітыцы ці тактыка набору аргументаў для будучага гандлю, спадар Александр? Коли коротко, то я думаю другое. Глядите, ну про эскалацию я бы еще ж таки не казал. Сапраўды, по-ранейшаму мігранты нелегальныя спрабуюць потрапіць на тэрыторыю Еўразвязу праз літоўскую мяжу. Але калі паглядзець статыстыку, то сёлета іх меней, чым было летась за адпаведны перыяд. Шары таксама залятаюць іншым разам, і сапраўды, вось у вас прагучала, была паралізавана работа Віленскага аэрапорта. Я б тут таксама не згушчаў фарбы, таму што на гадзіну была перапынена праца, гэта толькі датычылася 2 рэйсаў, там адзін на Капенгаген, здаецца, перанакіравалі, другі яшчэ некуды. Ну, ўсё адно, гэта кепска, канешне, але пра эскалацыю я б тут не казаў. Вось што тычыцца ЕГУ, тут сапраўды гэта такі выклік для літоўскіх уладаў, яны хваравіта зрэагавалі. І тут пікантнасць сітуацыі ў тым, што летась адпаведнае пытанне ў Вярхоўным судзе Беларусі ініцыяваў тагачасны генеральны пракурор швед. А сёлета ён фактычна ўжо як старшыня Вярхоўнага суда даў адмашку на такое вось рашэнне. Я не ведаю, ці швед кансультаваўся з Лукашэнкам на гэты конт, але калі і не, то ён, як дасведчаны чыноўнік, напэўна, зразумеў, ён адчувае, так бы мовіць, флюіды шэфа і бачыць, што Лукашенко пакуль што не хоча нейкія рэверансы рабіць перад літоўцамі. То бок эскалацыі няма, але і няма выканання вось гэтых умоваў, якія 1 красавіка агучыў літоўскі прэзідэнт Гітанас Наўседа, каб 4 тыдні не было шароў, не было нелегалаў, і каб усе фуры літоўскія вярнуліся. Спадар Александр, а што гэта значыць, на вашу думку? Вось на вашу думку, што гэта значыць, што Менск за гэтыя 4 тыдні не даў гэтага яснага сігнала? Лукашенко не хоча паказацца слабым. Маўляў, зараз я разганюся выконваць там патрабаванні нейкіх літоўцаў, нейкага Наўседы. Для іх гэта нейкія, для яго гэта нейкія дробныя фігуры. Ён жа цяпер з Трампам сябруе, вось чакаецца чарговы візіт Джона Коула. Магчыма, нейкія ёсць дамоўленасці закулісныя з Коулам, са спецпрадстаўніком Дональда Трампа ў Лукашэнкі. Ну, яны ж не аднойчы, як Коул расказваў, і гарэлку пілі, ён, магчыма, яму нейкія там пігулкі для пахудзення раіў. Якія працуюць, гледзячы па відэа. Так, працуюць, трэба аддаць належнае, гэта сапраўды. Так што, можа, у Лукашэнкі надзея на тое, што Коул націсне на літоўцаў. Мінулы раз, калі ў сакавіку ён прыязджаў у Мінск, перад гэтым у Вільні ён меў сустрэчу з прадстаўнікамі літоўскіх уладаў і намякаў, што някепска было падумаць і пра тое, каб Калій пайшоў зноў праз літоўскую Клайпеду. Так што гэта адзін момант, а другі момант, так, гэта знаёмы почерк, вось вы згадалі пра гэты прапагандысцкі фільм. Сапраўды так было ў свой час, вось калі
недавно пачобута обменяли, там такі шпіёнскі роман, так бы мовіць, класічны шпіёнскі сюжэт. Ну там ще був Гжегош, монах. Так. Гжегош Гавал. Так. І вось глядзіце, летась, як толькі гэта монаха схапілі, адразу ж показалі сюжэт па беларускай тэлевізіі, таму што, як цяпер мы ведаем, яшчэ увосень першапачаткова хацелі абмяняць пачобута, вось, і відаць гэтага Гаўла там у пакеце, але тады ўсё сарвалася. Дык вось і цяпер не выпадкова з'явіўся гэты фільм. Тут якраз іншая гісторыя. Гэта чалавека арыштавалі 2 гады таму, у 24-м годзе, і яго ўжо паспелі асудзіць на 15 гадоў, і толькі цяпер паказалі гэты фільм. Гэта значыць, што наспеў момант, відаць, калі Мінск сапраўды павышае стаўкі і паказвае, так бы мовіць, што вось наш товар, давайте торговаться. Спадар Александр, але агулам, вось, калі браць сітуацыю апошніх месяцаў, калі хтосьці хацеў бы дашукацца нейкай такой прымірэнчай у двукосцях рыторыкі ад літоўскіх кіраўнікоў у дачыненні да рэжыму ў Менску, то можна было знайсці пэўныя заявы і пэўныя фразы, што вось мы там ёсць, так ёсць умовы, але мы гатовы там да нейкага там дыялогу і так далей. Аднак рэжым сам не дае, скажем так, нейкіх падставаў, каб гэты дыялог там распачаўся. То бок, атрымоўваецца, Лукашенко хтосьці працягвае руку на захадзе пасля ўсяго, што ён зрабіў, а ён у чарговы раз па гэтай руцэ б'е. Ну, бачыце, сапраўды і Лукашенко, і Рыжанку, міністр замежных спраў, апошнім часам неаднойчы гэту дэкларавалі сваю нібыта гатоўнасць да дыялогу з Польшай, з Літвой, з еўразвязам увогуле, але прынцып беларускіх уладаў, калі выкарыстоўваць гогалеўскі выраз, гэта «полюбіце нас чорненькімі», так бы мовіць, з нашымі ўсімі грахамі, мяняць сваю сістэму, рабіць нейкія рэверансы, паказваць слабасць, так гэта разумее Лукашенко. Гэта не ягоны стыль, не ягонае амплуа. І ўсё ж такі у мяне вось ёсць такое пачуццё інтуіцыйнае, што, напэўна, у выпадку, калі мы пра Літву кажам, усё ж такі ў яго пэўная надзея, што праціснуць амерыканцы, калі яны зацікаўлены ў экспарце калію. І яшчэ ёсць адзін момант, вось якраз днямі стала вядома пра тое, што Трамп хоча вывесці з Нямецчыны, з якой ён цяпер абвастрыў дачыненні, 5000 вайскоўцаў. І літоўскі міністр абароны тут жа заявіў, што вось мы 1000 як мінімум можам прыняць у сябе. Вось гэта такі момант, ён вельмі важны для Літвы, таму што там баяцца ўварвання, у тым ліку, магчыма, з беларускай тэрыторыі, і для іх лішнія 1000 амерыканскіх вайскоўцаў гэта такая своеасаблівая ахоўная грамата, гарантыя. Магчыма, і гэта недзе за кулісамі можа быць часткай вось гэтай камбінацыі, у якой удзельнічаюць Мінск, Вашынгтон і Вільня. Так, мы так шмат размаўляем пра Літву, таму што гэтая краіна можа стацца ключавой, так, у магчымых гэтым замірэнню, здзелцы ці пацяпленню адносінаў, так, выхада з ізаляцыі Беларусі датычна захаду, датычна еўразвязу, так, ну і але ёсць яшчэ і Польшча, так, ёсць в цэлым еўразвяз, ну і вы ўжо сказалі пра тое, што Лукашенко мяняць сваю сістэму не думае, так, у межах вось гэтага дыялогу, але, магчыма, зможа змяніць унутраную палітыку, бо Анджей Пачобут, вызвалены, так, вось па гэтай польскай здзелцы, недавно беларускі журналіст заявіў, што у наступны раунд, вот якраз прыезду колаў у Беларусь можа быць прысвечаны абмеркаванню адмены рэпрэсій у Беларусі ці паслаблення рэпрэсій у Беларусі, ну, прынамсі, змены вось у гэтай унутранай палітыцы. На што Менск, на вашу думку, в прынцыпе, гатовы пайсці у межах вось гэтай нармалізацыі? Так, гэта новае вызваленне, менш рэпрэсій, нейкія гарантыі, магчыма, для меншасцяў, вось як у выпадку з польскай меншасцю. Ну, давайте паспрабуем раскласці па палічках. Па-першае, канешне, рэжым рэпрэсіўным не перастане быць. Гэта зразумела. Пасля 2020 года гэта ўжо такі модус вівендзі, так бы мовіць, спосаб існавання гэтага рэжыму. Іншая рэч, што тут Лукашенко, паколькі ён зацікаўлены ў гэтай вялікай угодзе, так званай, з Дональдам Трампам, можа пайсці на пэўныя саступкі, на пэўнае паслаблення гэтых рэпрэсій ці прыхоўванне іх. Мы бачым элементы гэтага і цяпер, там закрытыя суды, напрыклад.
і гэтак далей. Няма гэтых так званых пакаянных відэо ўжо даволі даўно. То бок, каб гэта не так было прыкметна грамадскасці. Ну і потым, ведаеце, калі, напрыклад, пачнуць болей даваць там адміністрацыйных нейкіх тэрмінаў, калі болей штрафаў замест турмы будуць даваць, то гэтага ў сённяшніх умовах, напэўна, будзе дастаткова, каб трымаць грамадства ў страху. Таму пэўная вось не лібералізацыя, канешне, але аслабленне рэпрэсій, яно цалкам дапушчальнае, я думаю, цалкам магчымае. Вось, але, канешне, нейкіх такіх сістэмных зменаў пры Лукашэнку ўжо не будзе, гэта безумоўна. Анджэй Пачобут ужо ў некалькіх інтэрв'ю польскім медыям заяўляў пра свой намер вярнуцца ў Беларусь. Паводле Анджэя, калі ён застанецца ў Польшчы, гэта можа аслабіць польскую меншасць у нашай краіне, ў Беларусі. І вось сёння таксама задавалі польскія журналісты яму пытанне, а што рэжым зробіць, калі вы будзеце збірацца на радзіму ў Беларусь. На вашу думку, гаспадар Александр, што тут могуць зрабіць лукашэнкаўцы ў такой сітуацыі? Гэта такі тэст для рэжыму, таму што прасцей за ўсё не пусціць Пачобута, таму што гэта такая моцная фігура, тым болей ён апрыёры дэкларуе, што ён мае намер займацца грамадскай дзейнасцю, падтрымліваць дзейнасць Саюза палякаў, які дыскрымінуецца ў Беларусі. Таму тут я хочу нагадаць, што была падобная гісторыя ў 2020 годзе, калі мітрапаліта Кандрушевіча не пускалі ў Беларусь, таму што ён выступіў супраць гэтага гвалту сілавікоў, і яго проста пры вяртанні з Польшчы не пусцілі ў Беларусь. Гэта гісторыя некалькі месяцаў цягнулася. Лукашенко яе каментаваў, казаў, што, маўляў, Кандрушевіч ездзіў у Варшаву па нейкія дэструктыўныя там інструкцыі, як разбураць наш грамадскі лад. Толькі пасля ўмяшання Ватыкана упусцілі яго. І тое потым адбылася замена кіраўніка беларускіх каталікоў на іншую фігуру. Так што такі вось цяжкі быў тады кампраміс. Таму можа быць і такі варыянт. Але гэта будзе скандал. І тут я б адзначыў вось які момант. Пару дзён таму Дональд Трамп у сваім допісе, у сваёй сацыяльнай сетцы канкрэтна згадаў персанальна Пачобута вось гэтае вызваленне. Ён, канешне, казырнуў тым, што гэта найперш ягоная заслуга, гэта ўжо Трамп, такі ў яго характар. Але я думаю, што паколькі зноў жа падкрэслю, для Лукашэнкі сёння гэты амерыканскі трэк вельмі важны, то такая згадка ў трампавым допісе пра Пачобута, гэта для яго можа быць таксама пэўнай ахоўнай граматай. Таму можа і не рызыкнуць яго ці даваць адварот-паварот, ці зноў арыштоўваць, калі ён пачне нейкую грамадскую актыўнасць. Але гэта будзе выключэнне з правіл, гэта таксама вось як сваёй жалезнай волей Мікола Статкевіч. Менавіта. Так бы мовіць, асаблівых нейкіх выключэнняў, так бы мовіць, дабіўся. Спадар Александр, я хацеў бы закрыць ужо гэтую тэму, бо перад намі яшчэ Кітай, закрыць гэтую тэму магчымага пацяплення адносінаў з Еўропай. Ці правільна я вас разумею, бо вы кажаце пра кола, так што все праз кола хоча Александр Лукашенко націснуць на Літву, так, там магчыма на Польшу, вось ужо з Польшай атрымаўся, так, ж гэты дыялог. І мы бачым, што сёння там МЗС запрашае нямецкіх журналістаў у Менск, так, і інтэрв'ю нават прадстаўніка МЗС для Берлінер Цайтунг было зроблена, то бок нават ужо прабіваюць акно і на нямецкую аўдыторыю, туды далей глыбей у з найважнейшых краін у Еўразвяз. Вось, ці правільна я вас разумею, што праз кола фактычна праз умовы, якія выстаўляе кол Дональд Трамп для вось гэтых зняцця санкцый і ацяплення адносінаў, ён таксама хоча Лукашенка і ацяпліць адносіны з Еўразвязам, тому што Еўразвяз выстаўляе вельмі жорсткія патрабаванні да гэтага дыялога, так, там змяняць палітыку і гэтак далей. Я правильно разумею, што все-таки праз Трампа хоча таксама і ацяпліць адносіны з Еўразвязам, то бок вось выступаць на іх аўдыторыі, так, але вось ужо як здзелка канкрэтная будзе, то это разам ужо з заходнімі, так, краінамі зрабіць. Тут, магчыма, на нейкім этапе у Лукашэнкі былі такія разлікі, але я думаю, што у Мінску ж таксама ўсё ж такі арыентуюцца, так бы мовіць, на мясцовасці і бачаць, што Трамп не надта можа ўплываць на Еўропу, наадварот, цяпер Еўропа свой нораў, свой характар паказвае, і тая ж Нямецчына, Мерц, нібыта такі вось ён
палітык вельмі асцярожны, але ён нават дыскутуе з Трампам. Таму на сённяшні дзень, напэўна, тут хутчэй у Лукашэнкі спадзеў на тое, што вось з Польшчай трошки нібыта нейкае святло ў канцы туннеля з'явілася. Можа, пасля падвышэння ставак пачнуцца перамовы з Літвой, а гэтыя вось суседнія ўсходнія краіны, якія на ўсходнім фланзе Еўразвязу і НАТО, яны у значнай ступені на іх меркаванне арыентуецца Брусэль. І калі дасюль вось у Варшавы і ў Вільні найболей жорсткая была лінія датычна Беларусі, то цяпер ужо, напэўна, у Польшчы трошки мяняюцца настроі. Я нагадаю, што міністр замежных спраў Польшчы Сікорскі дапусціў магчымасць перазагрузкі. Можа, і ў Літве будзе такі зрух, а яны, адпаведна, могуць і на Брусэль тады неяк, ну, не паўплываць, не націснуць, канешне. Але галоўнае, вось адной фразай я падкрэслю, што пакуль ідзе вайна ва ўкраіне, то істотнай змены еўрапейскага падыходу да Беларусі, я думаю, што чакаць не выпадае.